Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і нават за акіянам, што адбываецца, таксама будзем абмяркоўваць, таму што з намі з далёкіх заакіянскіх прастораў з Нью-Йорка на сувязі першы дарадца Святланы Тихановскай Франак Вячорка. Прывітанне, Франак. Добрый день. Франак, давайте пачнем, ну вот, может быть, с такого короткого ликбезу, у тым сэнсе, что вы зараз разом со Светланой Тихановской, с іншими шальцами офиса и кабинета присутнічаете на Генассамблеі ААН у Нью-Йорку. Чым важная Генассамблея? Ці вот гэта, ну вот такое мерапрыемство, такое, ну запросили, так съездим ужо, ці ўсё ж таки гэта нешта большее? Ну, няма больш прадстаўнічага форуму ў свеце, чым Генассамблея ААН. 190 лідараў Украіны збіраюцца тут пад 100 тысяч чалавек, палова Нью-Йорка перакрытая. Цяжка нават прайсці, каб не сустрэць нейкага выбітнага дзеяча, палітыка, нават тут галівудскіх актораў на вуліцы сустракалі, якія ўдзельнічаюць у праектах ААН. І калі ты хочаш данесці нейкую думку, пазіцыю, то трэба прыязджаць на Генассамблею. Але трапіць сюды не так проста, складана. І дэмакратычныя сілы Беларусі ніколі не ўдзельнічалі ў Генассамблеях, а ўдзел Святланы Тихановскай становіцца ўжо рэгулярным. Это другі год запар. У мінулым годзе нам дапамагла эстонская дэлегацыя, якая падтрымала і ўключыла у сваю нацыянальную дэлегацыю Тихановскую. Зараз нас падтрымалі Люксембург і Ісландыя, і гэта становіцца таким добрым крокам, калі розныя краіны падтрымліваюць удзел дэмакратычнай Беларусі. Лукашенку і Расіі гэта не падабаецца. Мы ведаем, што яны бунтуюць, пратэстуюць. Як это так? Тут нашы апаненты ўдзельнічаюць. Але гэта становіцца нормай, і гэта добра. Але ўсё ж таки, які статус у дадзеным на дадзеным мерапрыемстве і Тихановскай і каманды? Калі вы кажаце ўсё ж таки, што як летась потрапілі дзякуючы Эстоніі, якая ўключыла ў сваю дэлегацыю, так і зараз уключаны ў дэлегацыі іншых краін, паралельна прысутнічае дэлегацыя лукашэнкаўскага рэжыма на чале з Алейнікам. То есть вот статус конкретно Тихановскай на гэтым мерапрыемстве яе прадстаўляюць як каго? Вот на чалец дэлегацыі Люксембурга, ці хто атрымліваецца? Ну, калі мы, напрыклад, мы замаўляем памяшканне для білатэральных сустрэчаў, то мы кажам дэлегацыя Беларусі. І калі пытаюцца там пратакольшчыкі ці іншыя краіны, мы кажам, што дэлегацыя Беларусі. І гэта адпавядае рэчаіснасці. Пытанне, як ты пратакольна трапляеш, гэта іншае, таму што Арганізацыя Аб'яднаных Нацыяў гэта шмат дзяржаваў. І кожная дзяржава тут мае роўны статус. Так мы не маем свайго тут офіса, пакуль што у ААН, тому что тое ж называецца ААН эфектыўны кантроль над тэрыторыяй Беларусі мае рэжым Лукашэнкі. Але мы маем саюзнікаў, якія прызнаюць нас за паўнацэнных прадстаўнікоў Беларусі. Гэтыя саюзнікі даюць нам гэты доступ. Безумоўна, будзе час, калі прадстаўляць Беларусь тут будуць дэмакратычныя абраныя прадстаўнікі. На жаль, у ААН бальшыня краінаў гэта аўтарытарныя дзяржавы, пакуль што тут няма такога, як калі прыязджаеш у Бруссель, там і ўсе саюзнікі. Тут вельмі шмат тых, хто падтрымліваюць Расію ў вайне. Але нас тут становіцца больш, Беларусі становіцца больш, гэта добра. Минулым, напрыклад, на мінулай сесіі год таму назад, калі мы там сустракаліся з вугорскай дэлегацыяй, быў такі інцыдэнт, што яны: вы з Беларусі, у нас з вами запланаваная сустрэча ж праз пару гадзінаў. Ну, аказалася, што яны пераблыталі нашу дэлегацыю з дэлегацыяй Макея, у іх была сустрэча з Макеем тады. Але такое адбываецца гэтым разам радзей, таму што ўжо Тихановскую ведаюць больш, тут яна ўжо за сваю, і доступу стала нашмат болей, чым у мінулым годзе, а значыць, магчымасцяў сустракацца і размаўляць нашмат болей. Летась у нас было 2 мерапрыемствы на палях Генассамблеі. Зараз Тихановская ўдзельнічае ў 5 падзеях, у тым ліку одна дыскусія канкрэтна прысвечаная Беларусі і беларускай незалежнасці. Дарэчы, вось наконт сустрэчаў, я гляжу, пачынаючы з учорашняга дня і працягваючы сённяшнім, прэс-сакратарка Святланы Тихановскай Красуліна у адмысловы чат пастаянна прысылае нейкія паведамленні. Там прайшла сустрэча, там вось з тым павіталіся, перад тымі выступілі, там вот мудрыцы з сінагогі Нью-Йорка перадалі парады Святлане Тихановскай, гэтак далей. Ну, учора я, правда, атрымаў
атрымаў і ліст ад з міністэрства замежных спраў так званых лукашэнкаўскіх, дзе расказваецца про тое, что чальцы афіцыйнай дэлегацыі ўзялі ўдзел у некай там сустрэчы под старшынствам намесніка старшыні КНР Ханчжэна. Але больш падрабязна ўсё ж таки якія сапраўды важныя адметныя і значныя сустрэчы ці выступы адбыліся у Ціхановскай падчас за гэты час, пакуль яна там знаходіцца? Візіт толькі пачаўся, зараз раніца серады, учора быў першы дзень тыдня высокага ўзроўню, але заўчора была сустрэча з генеральным сакратаром Рады Еўропы Маріяй Печунович-Буріч, сустрэчы з міністрамі замежных справаў Нідерландаў, Фінляндыі, Эстоніі, Польшчы, Албаніі, сустрэча з прэзідэнтам міністрам замежных справаў Гватэмалы, якія запрасілі таксама ў Лацінскую Амерыку. Гватэмала, дарэчы, адмовілася купляць беларускі калій, адной з першых краінаў, і выходзіць з залежнасці з гэтай іглы калійнай ад Беларусі, але мы дамовіліся, што потым, калі Беларусь стане свабоднай і незалежнай, мы адновім гэтыя пастаўкі, як толькі это будзе магчыма. Былі выступы у Святланы Ціхановскай на закрытым івенце. На жаль, я не могу называць лідары, якіх дзяржаваў там былі. Это больш за 20 краінаў, з якімі ніколі не было кантактаў. У тым ліку там і каралі, і цары, умоўна кажучы, абагульняючы розных дзяржаваў. І таксама яны ўпершыню чулі пра Беларусь і беларускую сітуацыю, і гэта вельмі добра. А з дамоўленасцяў, з фінамі дамовіліся, што будзе фінска-беларуская канферэнцыя ў студзені. З Эстоніяй рыхтуем беларуска-эстонскую у лістападзе для выпрацоўкі супольнай стратэгіі дзеянняў па Беларусі, як дапамагчы беларусам з аднаго боку, і як ізаляваць лукашэнкаўскі рэжым. Зараз праз гадзіну сустрэча з каардынатарам ЗША па санкцыях. У нас такі дэтальны набор дакументаў з рэкамендацыямі, як зрабіць санкцыі больш эфектыўнымі, каб яны білі па рэжыме, ягоных актывах, а не па людзях, у тым ліку за арыштам маёмасці, актываў Нацбанку, замарозку актыву Нацбанка за мяжой. Ўсё тое, што запаволіць, зменшыць лукашэнкаўскія магчымасці працягваць бізнес as usual. Перасякаліся у тым ліку з недружалюбнымі краінамі, якія падтрымліваюць Расею. Там, на жаль, цяжка знайсці нейкія супольныя кропкі, дзе мы маглі б супрацоўнічаць, але хаця бы пераканаць іх не падтрымліваць, не інвеставаць у Пуціна і Лукашэнку, это тое, што мы можам данесці. Святлана таксама выступала на дыскусіях па жаночым лідарстве, клімаце і эканоміцы, была сустрэча з гэтай габрэйскай супольнасцю, вельмі таксама цікавы досвед, тому што там людзі абсолютно з розных сектараў, там і нейкія уласнікі там тэлеканалаў з усяго свету і вядомыя равіны гаварылі пра супрацу з Ізраілем. І цікава, што амаль кожны прысутны прадстаўнік габрэйскай супольнасці, у яго нейкія ёсць сувязі з Беларусю. Альбо там бабуля з Беларусі, альбо сябры эмігравалі, альбо прозвішча беларускае было раней, змянілі яго. Надзвычай цікава, так? Колькі адкрываецца гэтай беларускіх каранёў, калі людзі сустракаюць Ціхановскую. Яны хочуць такім чынам паказаць, што у мяне таксама ёсць сувязі з Беларусю. І вельмі шмат, безумоўна, пазітыву. Калі яны бачаць такую не савецкую, не таталітарную лукашэнкаўскую Беларусь, а такую адкрытую, еўрапейскую. Дарэчы, еўрапейскі выбар, пра які мы анансавалі на канферэнцыі ў Варшаве, таксама вельмі добра ўспрымаецца, і многія краіны кажуць: нарэшце, зараз трэба гэту тэму прасоўваць, таму што калі вы будзеце казаць пра еўрапейскі выбар, потым не будзе такой сітуацыі, што скончыцца вайна і Беларусь пакінуць у лапах Крамля. Зрабіце гэтую заявку сёння, заявку на еўрапейскую будучыню. Мы эту заявку зрабілі, і зараз яна сапраўды умацоўвае нашыя пазіцыі сярод нашых саюзнікаў дакладна.
Я зараз Франк, ну па-першае наконт вот мудрецоў, мемы ўжо ёсць, ужо там створаны з гэтай нагоды сустрэчы с равінамі Святланы, ці бачыў ці не, павінны ж быць. Я думаю, гэта таксама, ну у пэўным сэнсе пазітыўна мусіць уплываць, потому что добры гумар, ён добры. Ну а што яны, шмат хто мае нейкія там тыя ці іншыя сувязі з Беларусю, ну Христос не дарма ж прызямліўся ў гародні, так что адтуль усё і пайшло. Але я зараз скажу слово, якое ты вельмі любіш, слово конкретно. Так вот, скажи мне конкретно гэтыя сустрэчы, як могуць паўплываць, ну я не ведаю, на лёс беларусаў, прычым не толькі тых, хто за мяжой, але і ў Беларусі. Вот нейкія канкрэтныя дамоўленасці ёсць, і ёсць канкрэтныя гаранты, што яны будуць выконвацца, гэтыя дамоўленасці. Ну, на лёс беларусаў найперш могуць паплываць дзеянні саміх беларусаў. І трэба адыходзіць ад такога, што ці падавайце ААН, АБСЕ, хай яны з нас все павырашаюць і зробяць нам шчасце. Такога не будзе. І гэта такое мысленне, якое Лукашенко культываваў, што ёсць нейкія там важныя начальнікі палітыкі, якія все павырашаюць. Што можа рабіць Ціхановская ў гэтым выпадку? Яна прадстаўляць інтарэсы беларусаў і апавядаць пра тое, што беларусы ўжо робяць. У супрацьдзеянні расійскай прапагандзе, у дапамозе ўкраіне, беларускія добраахвотнікі, якія аддаюць свае жыцці, беларусы, якія збіраюць інфармацыю там для гаюна і там пра рэзідэнцыі Лукашэнкі, як это робіць Белпол. Гэта канкрэтна тое, што свет хоча пачуць, што беларусы робяць для свайго вызвалення. А ўжо Ціхановская кажа, беларусы робяць гэта, а вось канкрэтна, што вы можаце зрабіць, каб дапамагчы беларусаў. Калі беларусы не будуць рабіць, то і свет будзе, а чым па ім дапамагаць, калі яны самі не стараюцца, не змагаюцца. І мы кажам, што мы гэтую частку там па вызваленні, па ўмацаванні нацыянальнай ідэнтычнасці, па падрыхтоўцы супраціву мы яе робім. Але вы зрабіце вось такія крокі. І канкрэтна гэта прыцягненне рэжыму да адказнасці праз 3 асноўныя трэкі: міжнародны суд ААН, міжнародны крымінальны суд і універсальная юрысдыкцыя. І канкрэтна ўжо пачаўся кейс па Юрыю Гараўскаму. Учора ўсе гэта абмяркоўвалі гэта і з прадстаўнікамі ЗША. Дарэчы, учора былі намеснік дзяржсакратара ЗША у Святланы Ціхановскай. Вельмі доўгая такая шчырая размова па канкрэтыцы наступных кроках. Канкрэтна будзе запушчаны стратэгічны дыялог, што таксама вельмі вялікая справа. Напрыклад, Албанія толькі ў минулым ці пазамінулым годзе пачала стратэгічны дыялог з ЗША, фармальныя адносіны, калі збіраюцца на высокім узроўні прадстаўнікі. А беларуская дэмакратычная супольнасць зараз пачынае, хаця яшчэ няма сваёй дзяржавы, дакладней дзяржава захопленая там акупантамі. Гэта канкрэтна стратэгічны дыялог у снежні. Канкрэтна гэта змена санкцыйнай палітыкі, накіраваная на фінансы рэжыму. Вось таксама ёсць спіс дзеянняў па закрыцці лазеек, выяўленні кампаній пракладак, санкцыі супраць тых дзяржаў і кампаній, якія дапамагаюць санкцыі абыходзіць, індывідуальныя спісы суддзяў, прапагандыстаў, чыноўнікаў вайсковых, прыбліжаных да Лукашэнкі, якія павінны быць таксама санкцыянаваныя. Гэта таксама канкрэтыка. Ну і пашпарты. Пашпарты таксама чырвоная нітка і тэма, якія мы зараз рыхтуем. Учора зноў размаўлялі з ісландцамі, размаўлялі з прадстаўнікамі Брусэлю і з Рады Еўропы, каб яны падтрымлівалі гэтую ініцыятыву на ўсіх узроўнях. Таму што яна беспрэцэдэнтная, многія не ведаюць, як да яе падступіцца з гэтымі пашпартамі, таму што няма такого досведу, нейкіх працэдураў, як гэта зрабіць, калі не дзяржава выдае свае дакументы, але просіць іх прызнаць. Але ёсць вельмі шмат пазітыву. Год назад было больш скепсісу пра гэтыя пашпарты, чым цяпер. Зараз галоўная задача вельмі дакладна зрабіць эту працэдуру, прапісаць, як будуць верыфікавацца людзі, якія падаюць на пашпарты, як будуць правярацца і захоўвацца іх дадзеныя, арганізацыі, якія будуць канкрэтна друкаваць дакументы. Трэба пераканаць, што это сур'ёзны, прафесійны праект, які будзе мець будучыню. І я думаю, што вось тут вялікую працу робіць Валер Кавалеўскі і аб'яднаны пераходны кабінет. Я думаю, што мы вось да наступнага года
у наступным годзе мы ўжо выйдзем на выдачу і на прызнанне гэтых дакументаў. Вось, ну хацеў троху пазней гэтае пытанне закрануць, але калі яно ўжо ўзнікла, давайте можа быць з яго працягнем. Ісландыя, прычым тут Ісландыя? Я разумею Брюссель, я разумею там еўраструктуры, якія прыцягваюцца для вырашэння гэтага пытання. Прычым тут Ісландыя? Не правакуеце вельмі інтарэс вялікі да гэтай часткі свету. Ісландыя 2020 года стала адным з наших асноўных голасаў на міжнароднай арэне. Ісландыя зрабіла беспрэцэдэнтны крок, запрасіла Ціхановскую на саміт Рады Еўропы. Гэта на сённяшні момант самы высокі ўзровень, які быў. 40 прэзідэнтаў, прэм'ераў і Святлана Ціхановская у адным месцы. Гэта такі вялікі момант па прызнанні. Ісландыя падтрымлівала усе нашы ініцыятывы з пераследам лукашэнкаўскага рэжыму, з прадстаўніцтвам Ціхановскай у ОБСЕ. Зараз Ісландыя падтрымлівае таксама культурна-асветную ініцыятыву і падтрымку грамадзянскай супольнасці. Просто гэта краіна, якая дае прыклад, яна не з'яўляецца вялікай, але так, Франк, давайте прыклад зразумела. Код дасць? Што? Код для пашпарту. Да. Код для пашпарту. Ну гэта разглядаюцца некалькі зараз варыянтаў. Адзін варыянт, што будзе код новы, уласна беларускі, не афіцыйны, які выкарыстоўвае рэжым, а асобны код беларускі. Другі, што іншая краіна дасць гэты код. Ці гэта будзе Ісландыя, ці гэта будзе іншая краіна, гэта яшчэ абмяркоўваецца, таму што ёсць плюсы і мінусы і ў тым варыянце. Вот я чакаў, што ўсё ж таки как бы так прагаворышся, но не вот чалавек вучаны, вопытны не прагаварыўся. Но але размовы з Ісландыяй ішлі на гэтую тэму. Размовы ішлі з рознымі краінамі на гэтую тэму і не толькі пра код краінавы, але таксама пра прызнанне. Акрамя Ісландыі ёсць шмат краінаў, якія гатовыя ўпісацца ў гэтую ініцыятыву з дакументамі. Нам вельмі важна, што яны не проста гатовыя ўпісацца патэнцыйна ў тэорыі, а што яны гатовыя лябіяваць за гэта на міжнароднай арэне, таму што толькі нашай прысутнасці, толькі візіту Святланы Ціхановскай недастаткова. І бачыце, нават падчас гэтай генасамблеі у выступах многіх і міністраў і падчас сустрэчаў гучыць пытанне Беларусі. І гэта таксама тое, што мы просім падчас кожнай сустрэчы. Згадайце ў вашых выступах Беларусь. Мы не можам падняць, напрыклад, пытанне сітуацыі з беларускімі уцекачамі і сотнямі тысяч беларусаў перад Гутэрышам асабіста. Вот статус яму як бы не дазваляе праводзіць такія сустрэчы. Але мы можем прасіць наших саюзнікаў, каб яны гэтае пытанне паднялі. Яны падымаюць. І тут Злучаныя Штаты Амерыкі займаюць такую вельмі праактыўную пазіцыю. І нават бачна, што калі Злучаныя Штаты Амерыкі нешта робяць, такое смелае, нечаканае ў дачыненні да Беларусі, то потым еўрапейскі звяз і еўрапейскія краіны падцягваюцца за імі. У нас сёння быў эфір, размова ў студыі з вядомым украінскім палітолагам Евгеном Магдам. І гаспадар Евген выказаў, тут вот задаў наш пастаянны глядач Вожык Патрыёт пытанне такое, што а вот Украіна, ці магла б яна прызнаць таксама пашпарты новай Беларусі, вот, ну і гэтак далей. І Евген Магда пайшоў далей і кажа, што ён лічыць асабіста ён, што па-першае, Украіна павінна была б гэта зрабіць першай, прызнаць пашпарты новай Беларусі, і ўвогуле кажа, што яна магла б сваім кодам падзяліцца для гэтага пашпарта, і гэта было б толькі на карысць. Але ён пайшоў далей і кажа, вам трэба стварыць такую кааліцыю міжнародную лабістаў гэтага праекта, гэтага пашпарта, і выдаць там пашпарты адным з першых гэтых пашпартоў, да прыкладу, там скажем, Артуру Михальскаму, як вот прадстаўніку Польшчы по працы з дэмакратычнымі сіламі, там скажем Лансбергесу малодшаму, які таксама вельмі лабіруе беларускія інтарэсы. Там магчыма таму ж самому Ігару Кізіму, былому амбасадару Украіны у Беларусі, які таксама лабіруе беларускія інтарэсы. Ну, я уже не кажу про пашпарт для Магды, там скажем, але мне падаецца цікавая такая задумка, ідэя, не, вот як вам бачыцца?
Ну, цікавая задумка, але ж пашпарт гэта не медаль, это не ўзнагарода, гэта ганаровы грамадзянін, там прызнанне такое вось, як выдаюцца ж, Ізраіль дае свае пашпарты, сваё грамадзянства тым людзям, якія шмат зрабілі на карысць Ізраіля, нават калі ты не габрэй. Я толькі за тое, каб адзначыць і Кізіма, і Міхальскага, і Ландсбергіса, і ўсім, хто нам дапамагае вельмі моцна. Але для этого ёсць бы іншыя механізмы, як азначаюць ганаровае грамадзянства, таксама іншы механізм. У нас жа з пашпартам такая больш практычная задача стаіць, каб ён пацвярджаў грамадзянства Беларусі, каб супадаў асабісты код з тым кодам, які быў у афіцыйным мінулым пашпарце беларускім, каб па ім можна было верыфікаваць, што чалавек сапраўды існуе, і ён не з'яўляецца там нейкім фейкавым вагнераўцам. Таму давайте мы спачатку вырашым практычныя пытанні важныя, а потым перайдзем да сімвалічных нейкіх рэчаў. Для сімвалічных ушанаванняў у нас ёсць распрацаваныя геральдычнай радай выдатныя медалі. Вось крыжы добрасуседства Святлана Ціхановская пачала выдаваць. Ёсць узнагароды, якія выдаюцца і ва ўкраіне, і беларускім добраахвотнікам у тым ліку. Ёсць званы свабоды. Вот у меня нават тут адзін стаіць. Таксама запакаваны, праўда, але гэта таксама адна з узнагародаў, якую Ціхановская ўручае тым, хто нам моцна дапамагае. Для гэтага ёсць як бы розныя інструменты. Таму давайте узнагароды пакінем асобна, а пашпарты як практычны інструмент, які вырашае міграцыйныя і легалізацыйныя пытанні беларусаў асобна. Добра, я тады зачаплюся за слово, якое таксама ад вас прагучала, санкцыі, дакладней вось рэкамендацыі, там пакет, адпаведны дакумент падрыхтаваны. Я ведаю, што, скажем, Алейнік, так званы міністр замежных спраў Беларусі, і Лаўроў ехалі на Генасамблею з такім пасылам, што вот гэтыя вот санкцыі незаконныя, якія наклалі на Расію і на Беларусь, яны пагаршаюць узровень жыцця не толькі жыхароў грамадзянаў гэтых краінаў, але і ўвогуле ўплываюць на дабрабыт шмат каго ў іншых краінах па ўсім свеце. Так вось, па санкцыях тут два моманты. Па-першае, тады ці можна больш падрабязна, што ў вашых прапановах у вашым дакуменце датычна санкцыйнай пазіцыі да лукашэнкаўскага рэжыма. Ну і ўжо ў працяг, ці вот па гэтым пытанні, ці так вот увогуле былі нейкія ўжо сустрэчы з Алейнікам і кампаніяй? Па санкцыйнай палітыцы у нас спіс прапановаў, які распрацаваны камандай Паўла Латушкі, як прадстаўніка ў кабінеце ІНАУ, і эканамічнай камандай офісу Святланы Ціхановскай. І там галоўны напрамак гэта якім чынам ударыць па балючых кропках рэжыму. В асноўным гэта фінансавыя санкцыі, гэта дзяржаўныя банкі, гэта актывы Нацбанку за мяжой, гэта рэзервы, якія за мяжой, якія можна замарозіць, каб іх не мог рэжым выкарыстоўваць на рэпрэсіі, на вайну. Таму што цяпер тыя грошы, якія ў рэжыма ёсць, яны працуюць на гэты рэжым, не на беларускіх людзей. Мы бачым, што індывідуальныя санкцыі яны пакуль што не працуюць, таму што іх мала. Калі б санкцыі прымаліся хутчэй, як вось, напрыклад, Канада гатовая прымаць санкцыі кожныя 2 месяцы. Напрыклад, засудзілі там Ігора Лосіка, далі новы тэрмін Статкевічу, напрыклад, ці там Ціхановскаму. Адміністратара калоніі, дзе ўтрымліваюць Марыю Калеснікаву, і праз тыдзень, праз месяц, бам, пакет санкцыяў на кіраўніка калоніі, на там канваіра, які збіваў. Тады гэта будзе мець сэнс. Калі санкцыі адкладваюцца на год, тады іхні эфект не працуе. Павінна быць вельмі хуткі, вельмі кароткі прамежак паміж злачынствам і пакараннем. І вот эта змена механізму індывідуальных санкцыяў, пашырэнне механізму фінансавых санкцыяў, закрыццё лазеек праз санкцыянаванне тых, хто дапамагае іх абыходзіць, у тым ліку ў трэціх краінах, магчыма, праз увядзенне квот для тых трэціх краінаў. Напрыклад, цэнтральнаазіяцкія краіны зараз пачынаюць рээкспартаваць беларускую прадукцыю ў абыход санкцыяў, увесці для іх абмежаванне эканамічнае, каб яны не маглі экспартаваць вышэй за квоту, таму што відавочна, што тая прадукцыя, якую экспартуюць, не належыць ім. А гэта просто лазейка для абыходу. Вот это тыя прапановы, з якімі мы прыехалі. Мы працуем таксама з беларускім расследавальным цэнтрам, які робіць фантастычную работу па
тым, як рэжым адаптуюцца да санкцыйнай палітыкі, і вельмі было б добра мець механізм хуткага санкцыянавання тых прадпрыемстваў і фірмаў пракладак, якія рэжым стварае для абыходу. Сінхранізацыя санкцыяў толькі ў тых напрамках, дзе-то не б'е па людзях. Нам нельга абмяжоўваць рух людзей з Беларусі, нельга ўводзіць візавыя санкцыі для всіх беларусаў толькі таму, што ў іх беларускі пашпарт, але біць канкрэтна па тых, хто працуе там у КГБ, у губопіку, удзельнічае ў рэпрэсіях, гэта рабіць магчыма. Ясна, што алейнікі кампаніі яны будуць казаць, што санкцыі вядуць да голаду ў Афрыцы, гэта міф. Ужо да канца гэтага года не будзе ніякай залежнасці ў Лацінскай Амерыкі і ў Афрыкі ад беларускага калію. Не будзе. Все. На рынок ужо пастаўляецца дастаткова калійных угнаенняў, якія кампенсуюць тыя угнаенні, якія раней прыходзілі з Беларусі. Так, потым у будучыні нам трэба будзе вярнуць гэтыя рынкі. Для Беларусі мы ж не хочам знішчыць калійную галіну. Гэта будзе асобная цяжкая праца. Але зараз і Злучаныя Штаты, і Канада, яны кампенсуюць тыя страты, якія ёсць ад санкцый на беларускі калій. І гэта казка пра ту голад, і яна просто выкарыстоўваецца Расіяй у першую чаргу для лябізму на карысць зняцця санкцыяў. Ну, мне здаецца, што зараз наіўнасці стала менш. Год таму назад нас пушылі, што трэба зрабіць выключэнне для калія, але, здаецца, ўжо адбіліся. Ужо вось год ніякіх выключэнняў на калій ніхто не зрабіў. Ну а ці сустракаліся ўжо у калідорах Генасамблеі з алейнікам і кампаніяй? Сустракаліся. Была сітуацыя, калі у калідорах Генасамблеі, у штаб-кватэры, і вельмі дзіўная сітуацыя, насамрэч, такая нечаканая для мяне. Выходзіў алейнік, я стаяў у калідоры, і ён сам падыходзіць да мяне, гледзіць на мяне, паціскае руку і кажа: «Добрый дзень». Ён, конечно, паставіў мяне ў ступар, таму што ў мінулым годзе дэлегацыя Макея уцякала ад нас. Уцякала, бегла кудысьці. Гэтым разам яны самі падышлі, размовы не было ніякай, это было проста вітанне. І потым яны сышлі. Разам з ім быў Глас, былі шэраг яшчэ чыноўнікаў дэлегацыі. Вось, але гэта пакуль што ўся камунікацыя, якая у нас была з ім. Ясна, што яны працуюць на варожыя сілы, яны працуюць на Лукашэнку, чакаюць, што яны там пяройдуць на наш бок, на Генасамблеі, у нас удасца перацягнуць іх на бок свабоднай Беларусі. Не. Але я думаю, што яны прызнаюць нас як апанентаў, это відавочна, і наша задача проста іх перамагчы. І што, няўжо не прапанаваў напісаць ліст у камісію Азаронка? Нічого не прапанаваў, і там не было, в прынцыпе, магчымасці для нейкай больш дэтальнай размовы. Але калі такая магчымасць з'явіцца, то у нас ёсць спіс пытанняў, якія мы хочам задаць, і спіс патрабаванняў, якія мы гатовыя перадаць. У першую чаргу гэта вызваленне палітвязняў. Любы дыялог з алейнікам і з рэжымнымі дэлегацыямі павінен пачынацца з гэтага патрабавання. Вызвалення палітвязняў усіх і рэабілітацыя. Франа, калі ж вот пагадзіцеся, вельмі неяк так рызыкоўна для алейніка нават моўчкі, але паціснуць руку першаму дарадцы Ціханаўскай. Не пры сучасных рэжымах вот такія дзеянні рабіць. Ну, УАН такое асяроддзе, дзе немагчыма нешта рабіць сакрэтна. Там усе знаходзяцца ў адным памяшканні. Усе перасякаюцца шмат разоў на дзень. Усе дэлегацыі, прэм'еры, прэзідэнты. Я думаю, што яны вырашылі, што лепш прызнаць прысутнасць аднаго на гэтым форуме, чым уцякаць. Ну, магчыма, мінулы раз, калі Макей уцёк, ну, потым, правда, яго неўзабаве не стала, але я думаю, што гэта нашмат горш пра іх казала, і гэта бачылі іншыя людзі, чым вочы ў вочы паглядзець. Вось нам тут скідаваюць нашыя гледачы вось гэты тэкст, там інфармацыю з
якую Франак Вячорка апублікаваў, не ведаю, бачна там не бачна, спадзяюся бачна, ну Франак ведае, што апублікавала, дзе анансуецца сустрэча з прадстаўніком Ісландыі Габрэлюса Лансбергеса, ну і іншых сяброў, і ну вот перакананыя нашыя гледачы, што падчас гэтай сустрэчы прадстаўнік Ісландыі аб'явіць пра выдачу з іх краінавага кода для пашпарта Новай Беларусі. Не, про гэта размова не вядзецца. Учора ўжо была сустрэча з Ісландыяй і сустрэч, і яны будуць удзельнічаць у гэтым сайд-івэнце, які арганізоўваецца ў еўрапейскай дэлегацыі. Не, там хутчэй асноўная тэма пра незалежнасць. Якія крокі міжнароднай супольнасці, Рады бяспекі павінны прыняць у абарону беларускай незалежнасці. Гэта тычыцца сённяшняга дня, якім чынам дабіцца вываду расійскіх войскаў, і тычыцца будучыні. Як зрабіць так, калі скончыцца вайна, каб Беларусь не засталася пад сферай уплыву Расіі. Але ніякіх абвестак пра коды там ці пра пашпарты няма. Мы зараз на вельмі цяжкім складаным этапе падрыхтоўкі узораў, узятых спецыменаў называецца, і толькі калі яны будуць гатовыя, вырабленыя, разасланыя, толькі потым ужо будзе весціся гаворка пра код, статус, прызнання і нейкія бенефіты, як кажуць, плюшкі, які гэты дакумент дае. Франак, апроч гэтай сітуацыі з алейнікам, якія яшчэ можа быць там, ну, цікавыя, кур'ёзныя, смешныя там ці вырашальныя, можа быць, сітуацыі, здарэнні, размовы ўжо здарыліся? У Святланы, у вас, ці, можа быць, у Валеры Кавалеўскага? Ну, Валер Кавалеўскі праводзіць вельмі шмат паралельных сустрэчаў як прадстаўнік пераходнага кабінета. Я збольшага са Святланай Ціхановскай, мы з Дзянісам Кучынскім. Больш часу праводзім вось у зале, каля залі асноўных паседжанняў, і там жа вядзем нейкія размовы. Ну, бачылі таксама, але не было там сустрэчаў асобных Шольца, Шарля Мішэля. Таких кур'ёзных сітуацый, каб расказаць, то я, на жаль, не магу. Добра, тады скажы вот чыста, прама і адкровенна. Мы таксама гэтую тэму абмяркоўвалі сёння з Евгенам Магдам. Будзе сустрэча з Зеленскім? Ну, сёння вечарам будзе цырымонія уручэння ўзнагародаў, калі там будзе Зеленскі. Таму што ніколі пра візіты там ці ўдзел Зеленскага не пацвярджаюць да апошняга моманту з прычыну бяспекі. Але сёння яны будуць у адной зале. Гэта адзін з палацаў, якія тут знаходзяцца ў Нью-Йорку. І там некалькі сталоў, дзе запрошаныя розныя выбітныя госці, лідары дзяржаваў. І там Зеленскі, Шольц, прэм'ер Японіі атрымліваюць узнагароду. Гэта называецца ўзнагарода грамадзяніна свету, Global Citizen. І можа быць там, ну, ясна, што яны пабачаць адно аднога, але ну ніякіх размоваў там білатэральных сустрэч не запланавана. І мы б таксама не хацелі, каб такая сустрэча, нармальная сустрэча Зеленская і Ціхановская адбылася на нейкіх там палях, узнагародах, там форумах, калі ўсе мітусяцца. Гэта павінна быць нармальная, паўнацэнная, сядзячая сустрэча, размова па спіску пытанняў падрыхтаваная. І такую сустрэчу мы рыхтуем. Мы абавязкова яе калі-небудзь зробім. То есть калі-небудзь так праанансаваць, ну хаця бы там чыста сімвалічна, там праз месяц, праз два, вот так, пакуль немагчыма. Не, анонсавымі я не дам, тому што тут жа Украіна вядзе вайну. Ва Украіны ёсць сваё бачанне, свае стратэгічныя прыярытэты. Зеленскі не прыехаў сюды сустракацца з Ціхановскай. Ён прыехаў заручыцца падтрымкай ААН на карысць свайго плану міру, які ён распрацаваў. І наша задача тут не дабівацца сустрэчы з Зеленскім, а падтрымаць тое, што Зеленскі робіць, падтрымаць ягоныя словы, ягоныя заклікі. Мы як бы па адзін бок барыкаду, і нам трэба не адцягваць як бы працу дэлегацыі іхняй, а спрыяць ім. А абмен, там тактычная каардынацыя у нас ужо ёсць. Адбываюцца рэгулярна сустрэчы з Михайло Падаляком, з іншымі прадстаўнікамі офісу прэзідэнта і міністэрства замежных спраў. Камунікацыя, супраца ёсць. Ну, наша задача ў першую чаргу падтрымаць тое, што яны тут робяць, але пры гэтым нагадаць пра сувязь Беларусі і Украіны, што не можа быць дасягнуты мір і вырашаны крызіс
пакуль Беларусь будзе под дыктатурай Лукашэнкі. Так, я ведаю, что у Франыка не шмат часу, мы дамаўляліся, что хвілінаў на 40 там плюс-мінус, але не магу хотя бы одно пытанне з чату не задать. Вожык Патрыёт нами ўжо сёння ўзгаданы пытаецца, наколькі могуць паўплываць настаўленне еўрапейскіх партнёраў да дэмакратычных сілаў апошнія дзеянні некаторых кандыдатаў у кандыдаты на выборах 2020 года. Ну, я так разумею, что размова ідзе про лідера дэмакратычных сілаў Беларусі Валерія, які падаў суд на Еўракамісію. Вось як гэта нашумелая справа і будучае судовае разбіральніцтва паўплывае на стаўленне да дэмсіл беларускіх? Я не думаю, что паўплывае. Тут не трэба пераацэньваць таксама вагу і ўплыву Валерія Цапкала. Ён, безумоўна, рэгулярна закідвае месседжу інфармацыйную прастору, заходнюю прастору, што ўсё кепска, Ціхановская кепская, раскол, бяда, здрада. І ясна, што яго такая задача стаіць. Это здыскрэдытаваць дэмакратычныя сілы. Але яго не ведаюць, яго не лічаць часткаю дэмакратычных сілаў. Ён выйшаў з рэжыму ў 2020 годзе, але мне здаецца, ён ніколі не стаў дэмакратычнымі сіламі. І яшчэ адна наконт Гватэмалы. Сёння мы гэтае пытанне таксама я задаў Усаву, маўляў, вот вы там шмат папракаеце, што не пашыраецца спіс краін, з якімі кантактуюць дэмакратычныя сілы, вот выйшлі на новую, так бы мовіць, новы ўзровень Гватэмала. На што ён там пасмяяўся, сказал: ну, конечно, вы б яшчэ там якую-нибудь Буркіна-Фасо прыгадалі ці яшчэ што-нибудь. Так вот, що ж таки, той накірунак, гэта, ну, прарыў, ну, я там, можа, троху жартаўліва кажу, але вот як вы ацэньваеце, гэта нейкі новая сторонка? Ну, это ж не першы контакт. У нас ёсць контакты з Уругваем, Аргентынай. А што гэтыя контакты даюць? Я разумею, Еўросаюз, Штаты, Канада, а вот тыя краіны? І яны даюць найперш нам галасы на міжнароднай арэне. Таму што ў ОАН кожны голас роўны. Голас ЗША і Гватэмалы пры галасаванні яны роўныя. І кожны мае роўную працягласць выступу. І таму гэтыя краіны, якія падаюцца маленькімі, можа быць, і не такімі важнымі для Беларусі, яны могуць сыграць на міжнароднай арэне, у арганізацыі амерыканскіх дзяржаваў, калі прымаюцца нейкія рашэнні там па Расіі там, ці па нашым рэгіёне. У ААН, калі гэта краіны еўрапейскія, там у Радзе Еўропы, напрыклад, каўказскія краіны, яны, можа быць, сёння не вялікае значэнне там маюць там для беларускай эканомікі, але там, напрыклад, вялікая колькасць беларускіх уцекачоў, і у тым ліку ад іх падтрымкі залежыць стаўленне да беларусаў у Грузіі там ці Арменіі. Таму не трэба недаацэньваць, не трэба нікога прыніжаць. Тут кожная дзяржава мае значэнне, і ты ніколі не ведаеш, дзе які контакт як спрацуе. Гватэмала маленькая краіна, але, напрыклад, Гватэмала, вот чаму Гватэмала мае такі статус міжнароднай арэне, таму што яны маюць вельмі шчыльныя сувязі з Ізраілем, і Гватэмала была другая краіна, якая падтрымала сяброўства Ізраіля у ААН, калі быў утвораны Ізраіль. Гватэмала перанесла сталіцу ў Ярусалім, прызнала сталіцу Ярусалім, і зараз Гватэмала мае вельмі вялікі такі палітычны ўплыў за коштам ліку сваіх моцных міжнародных дзеянняў, там дзеянняў на міжнароднай арэне. Ніколі не ведаеш, дзе стрэліць. Напрыклад, там кантакты з Паўднёва-ўсходняй Азіі, некаторыя кантакты зноў жа не магу называць, на жаль, але там ёсць праграмы там падтрымкі, некаторыя прымаюць беларускія стыпендыі там выдзелілі для беларусаў у гэтых універсітэтах, пра гэта будзе абвешчана у наступным годзе таксама. І нават такое невялікае дзеянне, якое здаецца нам невялікім, але яно потым перарастае ў нешта большае, у супрацу. Я думаю, што гэтыя кантакты дапамогуць і праз 5 гадоў, калі ўжо не будзе Лукашэнкі, там, ці праз год, калі не будзе Лукашэнкі, у будучыні для гандлю. Гватэмала маленькая, але, напрыклад, яны куплялі калі на 50 мільёнаў даляраў у год, калі не больш. Гэта не маленькая сума, насамрэч. Яна невялікая, гэта не еўразвяз. Але ўсё роўна, такія тут Гватэмала, тут Аргентына, тут Уругвай, тут Паўднёвая Афрыка, тут Аўстралія.
і гэта набярэцца і шмат падтрымкі ў міжнародных арганізацыяў і патэнцыйна гандлёвыя перспектывы. Ну і на завяршэнне тады коротко папярэдне шлі размовы про тое что Мачыма там калі ўжо не студзень то люты а можа быть там ну у крайнім выпадку сакавік пачнуцца выдаваць ужо новыя пашпарты новай Беларусі ці застаюцца такія ж планы і другое я разумею что толькі пачалося генасамблея але по выніку вот там праграма максімум чаго чакаеце по выніку якія чаканні? Я думаю, что асноўнае наш чаканне гэта аккаунтабіліці, гэта справы у міжнародных судах зрушыць іх з месца, тому что многія працэсы замарожаныя. Вот, напрыклад, як адбылося гэта з захопам самалёта РНР. Расследаванне назвалі вінаватых, перадалі ў ООН, справа скончылася. Я думаю, что нам удастся прапушыць некалькі напрамкаў па прыцягненню рэжыму да адказнасці асобных яго памагатых. Другое гэта запланаваныя наступныя актыўнасці. Напрыклад, у Варшаве падчас АБСЕ канферэнцыі па чалавечаму вымярэнню мы плануем зрабіць івент па абароне нацыянальнай ідэнтычнасці Беларусі. Это таксама канкрэтыка. Нацыянальныя канферэнцыі, то, што я ўжо называў, там Эстонія, Фінляндыя, але шмат іншых у планах. Это такія практычныя дамоўленасці. І хацелася б зноў, вядома, вярнуць Беларусь у Раду бяспекі ООН по некалькіх напрамках. Это расійская прысутнасць, ядерная зброя, міграцыйны крызіс, пагроза беларускай незалежнасці, злачынства супраць чалавечнасці, катаванні. Вось гэта такі набор тэмаў, якія мы маглі праз структуры АОН, праз інстытуцыі АОН падымаць. Не будзе выніку практычна вот такі можна там узяць памацаць сёння-заўтра. Гэта такая інвестыцыя цаглінка па цаглінцы. Мы складваем нейкія канкрэтныя дасягненні, якія могуць праявіцца праз некалькі тыдняў, можа быць месяц. Ну а па пашпартах калі? Змяніліся тэрміны? Не, у нас мы працуем по пляне. Ёсць канкрэтная працэдура. Зараз задача это вырабіць узоры. Пакуль у нас няма ўзораў вось гэтых пашпартоў, мы не можам пачынаць этап іх прызнання. Каб вырабіць узоры, нам трэба, каб тая арганізацыя, кампанія, з якой мы працуем, закупілі ўсе неабходныя матэрыялы, чыпы, абароненую паперу, гэта ўсё з самых розных краін свету пастаўляецца. Толькі тады яны будуць надрукаваныя. Гэтыя 1000 узораў разыдуцца па ўсім свеце, і тады пачынаецца працэс прызнання. Як я казаў, на наступны этап мы перайдзем у пачатку наступнага года. Будуць узоры, адразу пачынаем працэс прызнання, і неўзабаве пачнецца працэдура выдачы. Такі план, калі нічого не нашкодзіць. Але я прашу ўсіх беларусаў падтрымліваць гэтую ініцыятыву, спрыяць ёй, таксама набрацца цярплівасці, не чакаць пашпартоў, калі у вас закончыўся пашпарт, шукаць рашэнне часовае з пашпартам замежнікаў. У Літве, спадзяюся, ужо ў наступным месяцы, прынамсі падчас той сесіі, яны зменяць закон, дазволяць атрымліваць на 3 гады ВНЖ гуманітарныя і пашпарты замежніка на 3 гады, што таксама часткова вырашае тэрміновую праблему з пратэрмінаванымі пашпартамі. Тут як бы шмат задач, не хапае на ўсё рэсурсу, рук, і таму просьба ўсіх падтрымліваць, дзе магчыма. Дзякуй вялікі. Гаварылі б яшчэ пытанняў шмат, але ведаю што няма часу просто у Франыка. Такім чынам Франак Вячорка быў з намі на сувязі з Нью-Йорку, дзе прысутнічае разам са Святланай Ціханаўскай на генасамблеі АОН. Дзякуй вялікі. Жыве Беларусь. Жыве.